Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Не журыцеся». У канцы лета я быў на гадавіне смерці чалавека, з якім на працягу апошніх некалькіх гадоў мяне звязвалі працоўныя і сяброўскія адносіны. Сваякі, супрацоўнікі і сябры сабраліся ля помніка і дзяліліся ўспамінамі. Гэта цудоўная жанчына пражыла складанае жыццё. Было ўсё: падзенне і ўзлёты, страты і набыцці, няўдачы і поспехі. Выратавальным якарам з'яўлялася праца. Падчас працяглай хваробы менавіта яна трымала яе на паверхні. Так, жыццё павіннае мець сэнс. Хтосьці думае пра развіццё культуры, хтосьці засяродзіўся на навуцы, хтосьці імкнецца пакінуць пасля сябе матэрыяльныя сляды, хтосьці засяродзіў свой погляд на дзецях, іх сучасным, іх будучым, а хтосьці пускаецца ва ўсе цяжкія і спяшаецца ўзяць ад жыцця ўсё. Праца кароткачасовая. Без Бога яна ператвараецца ў доўгі і цёмны тунэль. Асалоды і задавальненні вельмі хутка знікаюць. Былі і няма. Звычайна вынікі з горычу. Як тут не прыгадаць чалавека, які паспрабаваў у сваім жыццё ўсё: эклезіяста, прапаведніка, цара ізраільскага. У якіх толькі жыццёвых праектах ён не ўдзельнічаў. Як бы прыемна яму не было бачыць вынік працы, разважанняў, мудрасці, але ён быў адзін і той жа. Усё мітусня і пустая марнасць. Як жа вырвацца з гэтага замкнёнага кола? Выхадам з'яўляецца падсумаванне кнігі, памятны знак, кропка, яскравая думка, якая прысвечана Богу. Выслухаем сутнасць усяго. Бойся Бога і запаведзі яго выконвай, таму што ў гэтым усё для чалавека. Доўгатэрміновая мэта надае сэнс кожнаму новаму дню. Дык навошта я жыву? Якое маё і ваше прызначэнне? Бо мы ягоны праект. Мы створаныя ў Хрысце Ісусе на добрыя справы, якія Бог прызначыў нам выконваць, пісаў Павел да Ефесянаў. Рабі дабро і шукай дапамогі ў Хрыста Ісуса. Ці лёгкая гэта задача? Ці змагу я заставацца хрысціянінам для добрых і ліхіх? Ці хопіць іскраў у маіх вачах і агню ў сэрцы? У горадзе, дзе я жыву, з'яўляецца ўсё больш і больш электрамабіляў. Танна, экалагічна. Нават гарадскія ўлады пусцілі электрааўтобус на адзін з гарадскіх маршрутаў. Кожную раніцу я бачу, як ён спыняецца пад маімі вокнамі. Якім бы добрым не здаваўся гэты сродак перасоўвання, але зарад закончваецца. Ты залежыш ад ёмістасці і працягласці жыцця батарэй. Так і ў нашым жыцці, сябры. Жыццёвыя акумулятары садзяцца. Гэта датычыцца ўсіх. Прыходзіць нейкі сум, расчараванне. Можна сысці з дыстанцыі, пакінуць дарогу свайго паклікання. Апостол Павел разумеў гэта, таму пісаў: «А вы, браты, не журыцеся, робячы дабро». Другое пасланне да фессаланікійцаў, 3 раздзел, 13 верш. Займеннік «вы» ставіць мяне і вас у гэты шэраг. Павел быццам звяртаецца і да нас. На ўспамін прыходзяць словы Ісаі: «Господ дае стомленаму сілу і знямогшаму крэпасць». Чаму Павел заклікае вернікаў не стамляцца, або ў іншым перакладзе не сумаваць? Напэўна, таму, што стомлены чалавек раздражняецца, бурчыць, ён незадаволены, схільны да нудоты. Вы чулі пра стомленасць ад добрых дзеяў, стомленасць ад хрысціянства? Нешта падобнае перажываў Асаф. «Гляджу на навакольны свет», піша ён, «і не магу зразумець.
Грэшнікам добра і добра вельмі. Можа, дарэмна я кожны дзень адмаўляю сэрцу майму і імкнуся да праведнасці. Цяжка, калі цябе не цэняць, табе неўдзячныя, твае намаганні не прыводзяць да належнага эфекту і пераменаў. Гэта датычыцца як дзяцей, так і сваякоў з рознымі залежнасцямі. Чалавек стамляецца нават, калі робіць добрае. Я неяк паспрабаваў адказаць на пытанне, без чаго мы журымся. Калі апісаць журбу з духоўнага пункту гледжання, то гэта стан напраму звязаны з нявер'ем у Господа, стратай надзеі, адсутнасці любові. Апостол Павел свой знакаміты гімн любові, першае пасланне да Карынфянаў, 13 раздзел, заканчвае словамі пра веру, надзею і любоў. Усё добрае, што мы сеем у навакольны свет, немагчымае без гэтых якасцяў. Любові патрэбныя саюзнікі, вера і надзея. Разам гэтая хрысціянская трыяда дапамагае выканаць сваё прызначэнне – быць крыніцай дабра. Без каго мы журымся? Гэта адбываецца, калі няма месца Хрысту. У Евангеліі паводле Лукі ў 7 раздзеле запісана гісторыя пра сотніка. Запісанне нам зразумела, што гэта паважаны чалавек. Ён пабудаваў сінагогу, шмат рабіў добрага ізраільскаму народу, быў у нядрэнных адносінах з духоўнымі габрэйскімі кіраўнікамі. У яго з'явілася праблема, захварэў слуга. Ён клапоціцца пра гэтага чалавека, робіць розныя крокі, каб яму дапамагчы. Але калі мы будзем уважлівымі, то зразумеем, што ён неспакойная душа. Першае, ён пасылае старэйшын да Ісуса. Прыйдзі, прабач, што не прыйшоў сам, я не варты суразмоўца. Другое, ён пасылае сяброў. Не прыходзь. Прабач, што не прыйшоў сам, мой дом – ганебнае месца. Трэцяе, сотнік засведчыў аб галоўным, аб сваёй веры і надзеі, а менавіта Ісус можа дапамагчы на адлегласці. Ён прыйшоў да высновы, што гэта адзінае, што яму застаецца. Яго вера здзівіла Ісуса. Я спадзяюся, што сотнік супакоіўся, калі зразумеў, што яму патрэбны Хрыстос блізка, далёка, усюды. Ісус прадказваў у сваім навучанні: «І будуць знаменні на сонцы, і месяцу, і зорах, а на зямлі туга ў народаў ад разрухі, і зараве, і забушуе мора». Мне сумна чытаць гэтыя радкі. Яны выклікаюць у мяне жаль, таму што паказваюць бядотнае становішча людзей. Туга ў народаў. Прычына адна – няма апоры. Як можна быць інакш, калі веры, надзеі, любові і Хрыста няма ў жыцці? Сёння людзі шукаюць адцалення ад эканамічных, сацыяльных, сямейных крызісаў. Як толькі не спрабуюць вырашыць свае праблемы, лепшым адказам і рашэннем з'яўляецца Евангелие. Як нам не журыцца, робячы дабро? Старажытны філосаф сказаў: «Дайце мне кропку апоры, і я ссуну зямлю». Гэтая апора з'яўляецца Евангелие. Што трэба? Пачуць Евангелие і палюбіць праўду. Павел нагадвае Цімафею пра сапраўдную царкву, якая ёсць стоўп і ўмацаванне праўды. Важна ухапіцца за ісціну, каб моцна стаяць на зямлі нагамі веры. А мы чыталі: «Рабі дабро». Пачуць Евангелие і палюбіць паслухмянасць. Ісус хваляваўся, што людзі клічуць яго Господам, але не робяць таго, што ён кажа. Сапраўднага Господа слухаюцца. А мы чыталі: «Не журыся». Пачуць Евангелие і палюбіць слова цяпер. Калі дзейнічаць? Д'ябал скажа заўтра. Гэта на першы погляд бяскрыўднае слово. Але менавіта яно адцягвае рашэнне на потым. Господ скажа інакш: цяпер, тут, сёння. Вось зараз самы лепшы час для выратавання ад бескарыслівасці і журбы. Не ведаю, што адбываецца цяпер з вамі. Можа быць, навалілася стомленасць. Можа быць, вы расчараваліся ў людзях. Можа быць, вы не бачыце выніку свайго служэння. Господ не змяніўся. Ён па-ранейшаму чакае, што мы будзем сеяць разумнае, добрае
вечнае. Няхай вера, надзея і любоў будуць вашым агнём. Няхай Христос будзе нашым супакоем. Няхай Евангелие стане нашай апорай. Не печалься, моя дорогая, только искренне, искренне верь. Будет встреча у нас неземная, где не будет тяжелых потерь, где не будет ни зла, ни разлуки, где не будет страданий и слез. Там с любовью пронзенные руки к нам протянет Спаситель Христос. Где не будет ни зла, ни разлуки, где не будет страданий и слез. Там с любовью пронзенные руки к нам протянет Спаситель Христос. К нам протянет Христос пронзенные руки. К нам протянет Христос пронзенные руки. Я по Библии жизнь свою мерил и, быть может, немного прожил. Не напрасно я в Господа верил и Ему много песен сложил. Было все и плохое, и славное, было много красот на пути. Но из этого самое главное, то, что Бога успел я найти. Было все и плохое, и славное, было много красот на пути. Но из этого самое главное, то, что Бога успел я найти. То, что Бога успел в своей жизни найти. То, что Бога успел я в своей жизни найти. Не печалься, моя дорогая, только искренне, искренне верь. Будет встреча у нас неземная, где не будет тяжелых потерь, где не будет ни зла, ни разлуки, где не будет страданий и слез. Там с любовью пронзенные руки к нам протянет Спаситель Христос. Где не будет ни зла, ни разлуки, где не будет страданий и слез. Там с любовью пронзенные руки к нам протянет Спаситель Христос. К нам протянет Христос пронзенные руки. К нам протянет Христос пронзенные руки. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.